Вітаю вас, шановне господарство! Гэта клуб Хельсінг і я, яго кіраўнік Вейс Владзіслаў. Сёння 13 траўня і вось якія навіны нам вядомы на дадзены момант. Не паспеў я раніцай 6 траўня сказаць, што вытворца ў зартах абсталявання Озервар прэзентуе новы дэвайс з незразумелымі ўласцівасцямі, як увечары таго ж дня з'явілася падрабязнае яго апісанне. Дружына арганізатараў Сталкер-Тага стварыла дэвайс у дапамогу гульцам «Дэтэктар анамалій», які плануецца выкарыстоўваць у ролевой гульне. Кожны з гульцоў сам можа зрабіць сабе такі дэтэктар, а арганізацыі патлумачаць як. Роман Дубровін распавядае пра радасці і цягады камандзіраў у ваенна-тактычных гульнях. Зацікаўленыя могуць азнаёміцца з яго пунктам гледжання ў напісаным ім артыкуле. У гэтую нядзелю мой клуб Хельсінг прыме ўдзел у штотыдневай міжклубнай зборнай гульне, якая пройдзе на пляцоўцы каля Ракава «Новае поле». Усе жадаючыя пішыце мне ў асабістыя паведамленні. Больш падрабязная інфармацыя ў апісанні пад відэа. Усім вялікі дзякуй за ўвагу. Да новых сустрэч!